Усім мае вітанкі. Сёння мы з вами накіруемся на захад ад Мінска, ва ўсходнюю частку Гродзенскай вобласці Беларусі і наведаем мясціны на мяжы з вобласцю Берасцейскай паміж Баранавічамі і Навагрудкам. Апынемся ў Міры, Карэлічах, Райцы, на возеры Свіцязь, станцыі Наваельня і Дзятлаве. Мы прыбылі ў першы пункт нашай вандроўкі, гарадскі пасёлак Мір, і спыніліся на гандлёвай плошчы. Мір упершыню згадваецца ў 1395 годзе, а на гэты момант у пасёлку жыве крыху больш за 2000 чалавек. З канца 15 стагоддзя Мір належаў роду Ільінічаў, адзін з прадстаўнікоў якога, дзяржаўны дзеяч вялікага княства літоўскага Юрый Ільініч, у 20-е гады 16 стагоддзя заклаў тут замак, які ў добрым стане, хоць і пасля некалькіх рэстаўрацый, дайшоў да нашага часу і зараз адна з галоўных славутасцяў Беларусі, унесеная ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. У памяшканнях замка месціцца музей, але ва ўнутраны двор можна патрапіць без аплаты. У каго грошай паболей, можа нават размясціцца ў замкавым гатэлі. А мы пакідаем Мір і рушым у бок раённага цэнтра, у яшчэ адзін гарадскі пасёлак Карэлічы. Май у Беларусі час цвяцення рапса, які сваім жоўтым колерам надае краявідам асаблівую маляўнічасць. Карэлічы для Беларусі райцэнтр невялікі. Тут жыве прыкладна 5500 чалавек. Першая пісьмовая згадка пра паселішча 1395 год. Сустракаецца ў той жа крыніцы, адкуль мы ведаем і пра Мір. Акрамя царквы і касцёла, ў Карэлічах на адной з вуліц у цэнтральнай частцы захавалася грамадзянская шэрагавая забудова. Ян Чачот, паэт, этнограф і фалькларыст першай паловы 19 стагоддзя, нарадзіўся ў вёсцы Малюшычы ў 10 кіламетрах ад Карэлічаў.
Ад Карэлічаў мы выпраўляемся ў заходнім напрамку ўздоўж паўднёвага боку Навагрудскага ўзвышша. Рэльеф тут робіцца неспакойны, ад таго вельмі маляўнічы. Яшчэ і Рапс сваёй прыгажосці дадае. Мы прыбылі ў Райцу, дзе на высокім узвышшы месціцца нязвыклай архітэктуры колішні уніяцкі храм, потым непрацяглы час, магчыма, і каталіцкі касцёл, а зараз царква святой Барбары. Прыкладна ў кіламетры ад царквы на супрацьлеглым баку ад шашы знаходзіцца колішні маёнтак уладальнікаў Райцы, роду Раецкіх. Гэта іх герб замацаваны як на царкоўнай браме, так і выяўлены вось на гэтым слупе, які быў усталяваны на ўскрайку сядзібнай тэрыторыі. Мы накіруемся далей, рэльеф і Рапс па-ранейшаму прысутнічаюць. Па дарозе зазірнём на кароткі час на возера Свіцязь. На маім канале ўжо ёсць асобны выпуск з вандроўкай на гэты маляўнічы вадаём. Спасылка ў апісанні, падказка зараз з'явіцца ў верхнім куце вашага экрана. Зараз мы рушым у бок Дзятлава, але па дарозе заскочым на станцыю Наваельня на лініі Баранавіч-Ліда, куды ж на маім канале без чыгункі.
Зараз праз наваельню курсуюць толькі прыгарадныя цягнікі. Адзінага пасажырскага няма тут з канца 2025 года, калі цягнік Гродна-Гомель пусцілі не праз Ліду, як было ўжо дзесяткі гадоў, а праз Ваўкавыск. Набліжаемся да Дзятлава, яшчэ аднаго раённага цэнтра ў нашай вандроўцы. У адрозненне ад Карлічаў, Дзятлава мае статус горада з насельніцтвам 7,5 тысяч чалавек. Першая згадка 1450 год. У першую чаргу наведаем мясцовыя могілкі на ўскрайку горада, каб убачыць капліцу 19 стагоддзя. Крыху бліжэй да цэнтра горада на тэрыторыі былой сядзібы знаходзіцца палац Радзівілаў. Ён захаваўся ў адносна добрым стане і час ад часу будынак выстаўляўся на аўкцыён. І вось нарэшце некалькі тыдняў таму палац удалося прадаць нейкай прыватнай асобе з Расіі. Пабачым, што атрымаецца. Мінус для ўласніка гэта тое, што побач з палацам знаходзіцца велізарны будынак мясцовай раённай лякарні. Суседства, скажам, такое сабе. А зараз перамяшаемся на колішнюю рынкавую плошчу Дзятлава, у цэнтры якой стаіць велічны касцёл, пабудаваны ў стылі віленскага барока. Калі падобны да дзятлаўскага касцёл мы яшчэ можам дзе-нідзе ўбачыць у беларускіх мястэчках, то настолькі маляўнічую забудову на цэнтральнай плошчы невялікага гарадка сустрэнем наўрад ці. А на гэтым наша вандроўка скончылася. Нагадаю, што дапамагчы каналу матэрыяльна вы можаце з выкарыстаннем функцыі супердзякуй. Раю падпісацца на канал, у тым ліку Тэлеграме, таксама паставіць лайк, напісаць каментарый, падзяліцца відэа з роднымі і сябрамі. Дзякуй за прагляд, да будучай пятніцы.